Просвещаемся сами. Просвещаем вас. Радио Иньяс. Жили-были старик со старухой. Росли у них дочка и 3 поросенка. Они прыгали по лужам и пели так беззаботно, будто набралось муки 2 пригоршни. Замесила на сметане, пожарила в масле, и Иван-царевич с Василисой Премудрой воротились домой и жили долго и счастливо до глубокой старости. Окно было открыто, она выскочила в окно и убежала, и медведи не догнали ее. Вот такие сказки в деталях. Дорогие друзья, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Да, вы обратили внимание, у нас в новом сезоне новая шапочка, да, заставочка. Вот, жизнеутверждающая, но что поделать, такова жизнь. Да. Вот, Валерия Герасевич, Лера, здравствуйте. Здравствуйте, со мной Глеб Родионов. Да. Вот наш традиционный сказочный дуэт. И напомню, что предыдущие 2 выпуска мы всецело посвятили японской сказочной культуре. Вот. Были у нас сразу 2 сказки: Веер Тенгу и Бог солнца Сомбутсу. Точнее, Бог горы Сомбутсу. Да. Вот, Лера, вот уже прошло время, поделитесь впечатлениями, как вам эти 2 сказки. Честно, скучаю по японским сказкам. Японские сказки. Но думаю, сказки, которые мы сейчас покажем нашим слушателям, будут гораздо интересней. Да, потому что мы обещали, что нас будет штурхать, хотел сказать, да, из стороны в сторону, потому что мы все-таки хотим охватывать максимально весь мир, да, все культуры, всю культуру всего мира, вот, но нельзя забывать о родных краях, Лера. Хочу вам сказать, поэтому сегодня мы не то что возвращаемся, мы сегодня дома, вот, и сегодня и в следующем выпуске, потому что белорусские народные сказки будут у нас наконец-то, да, где-то порадовались наши друзья белорусскомовные, вот, но не спешите радоваться, потому что пока мы еще поговорим на русском языке. Вот. Вообще, Лера, надо, как правило, начать вот именно с каких-то особенностей, да, белорусских народных сказок. Вообще, вот почему вы решили охватить именно вот нашу сказочную культуру? Было такое предложение от моей научной руководительницы по педагогике. Вот почему мы читаем сказки, а про белорусские ничего не читаем? Да, имеется в виду, что читаем сказки других народов мира, да? Вот у нас же там и были, во-первых, и братья Гримм, целый блок сказок. Да, немецкие. Да. Русская народная сказка у нас была, 2 китайские, 2 французские, может, уже и 2 японские были, а все не про наши это все, да? Да, вот, не поэтому чтим. Не чтим, но теперь уже чтим, и вот сейчас даже и читать будем. Вот. Да, действительно, пора бы уже, наконец, рассказать о белорусских народных сказках. Ну и, Лера, я думаю, что с вас стоит начать. Вообще можно сказать, что белорусские сказки, как и сказки остальных народов мира, имеют широкий спектр вообще своих историй. Они включают волшебные истории, бытовые сюжеты и сказки о животных. Белорусские сказки часто затрагивают вопросы морали, показывают особенности национального характера и содержат элементы юмора и сатиры. Белорусский фольклор известен своей мифологической основой и уникальными сюжетными типами. Да, вот, кстати, вопрос вам, Лера. Мы знаем, что у вас дома, и, в принципе, у меня дома тоже, есть книга «Белорусские народные сказки». Как оказалось, прям точь-в-точь такая же, да? Одна и та же книга. Вот. Вы рассказывали, что, в принципе, как-то в более младшем возрасте не совсем воспринимали эту книжку, да? К сожалению, но все-таки, может быть, помните какие-то сказки. Там же вот все-таки курочка Ряба была на белорусском. О, я помню курочку Рябу. Да. Вот единственное, что я читала, наверное, из этого сборника, это курочка Ряба и вот сказка, которую мы будем читать сейчас. Да, я, например, еще помню про петушка и бобовое зернышко. Вот было такое, там, когда петушок клевал, да подавился. Да. Вот тоже еще одна жизнеутверждающая сказка. Ну ладно, хорошо. Расскажем, конечно же, чуть-чуть подробнее про
про разновидности белорусских сказок. Во-первых, конечно же, волшебные сказки. Сказки, часто повествующие о борьбе добра со злом, героях, совершающих подвиги, и волшебных существах. Например, сказка «Горошек» о победе над змеем, а сказка «Волшебная дудка» о борьбе народа с врагами. Так, Лера. Нельзя также исключить и бытовые сказки. Это сказки, отражающие жизнь простых людей и повседневные проблемы и радости. Они могут содержать элементы сатиры и юмора, высмеивать глупость, жадность и другие отрицательные черты. Примерно таких сказок может быть «Пану наука» или «Мужик и пан». Угу. Сказки о животных. Вот мы как раз уже упомянули и курочку Рябу, и петушка, который зернышком подавился. Конечно же, сказки аллегории, в которых поведение животных отражает человеческие черты и социальные отношения. То есть, в принципе, можно бесконечно рассказывать о себе, да, о людях и об их пороках, но почему бы не переложить это все на животных? Да, животные нам ничем ответить не смогут. Они беззащитные, поэтому все, безусловно. Да. Вот, мы, конечно же, шутим, просто я думаю, что не секрет, что детям интересны сказки про животных, да, потому что в жизни они не говорят, вот, и есть, конечно же, представители фауны, которые выглядят даже весьма устрашающе, представляют большую опасность, как, например, и медведи, и волки, и другие хищники, да, а в сказках это все доброе, добрый мишка, добрый волчонок и так далее, вот это вот все. Если бы в жизни было так они ж потом насчитаются этих сказок, а потом в зоопарке, как правило, видишь, как ребенок сует руку в клетку к медведю. Это не смешно на самом деле, потому что это, как правило, заканчивается очень плачевно. Да. Вот, поэтому как бы все тоже надо осторожно с такими сказками. Тем не менее, они могут показывать, эти сказки, важность дружбы, взаимопомощи, осуждают предательство и неблагодарность. Вот, и примеры таких сказок — сказки «Лисица и дрозд» и «Воробей и мышь». Ну, то есть вот прям в названии ничего человеческого. Вот, пожалуйста, вам лисица, дрозд, воробей, мышь. Вот, ну и, Лера, закончите, пожалуйста, подведите итог. Несмотря на то, что можем заметить отличительные черты разных сказок, и в белорусских сказках есть все же особенности белорусских сказок. Например, в белорусских сказках о животных часто присутствует иерархия, основанная на силе, что отражает социальные отношения в обществе. Также в белорусских сказках можно встретить уникальные сюжетные типы, которые не встречаются в других культурах. Да, ну интересно. Ну это опять же вот отсылка к неким лингвокультурным реалиям, да, которые характерны только для одного народа и, соответственно, отсутствуют в другом. Ну что ж, время перейти к сказке. Сказка, конечно, у нас будет на белорусской мове. Да. Вот, мы с Лерочкой в этом плане где-то даже устраиваем себе некий челлендж, да, вот у нас белорусская мова проявляется уже в слове челлендж. Да. Потому что, конечно, в жизни мы общаемся по-русски. Вот, мы хотим здесь передать особый привет нашим дорогим коллегам Кате Миселевич, Любе Вьюновой, которые используют белорусскую мову гораздо чаще в повседневной жизни, в повседневной речи. Чем мы, да, поэтому им честь и хвала, нам стыд и позор. Да. Мы постараемся. Ну, мы постараемся, потому что все-таки, конечно, белорусская мова — это одна из государственных, да, один из государственных языков. Вот, поэтому сегодня у нас сказка под названием «Золотый птах». Да. Ну что ж, Лерочка, удачи вам. Спасибо, Глеб. Давайте. Былі у одного чоловіка 3 сини, 2 разумні, а 3 дурні. Старейший сын Степан умел на скрипце играть, сярэдні Пилип на дудцы, а меньший Иван ни до чаго спрыту не мел, сядзеў за печку, да лучынкі стругаў. Вырасла ў таго чалавека ў садзе яблынька, а на ёй залатыя яблыкі. Цешыцца бацька з яблыкаў, і сыны цешацца. Кожную раніцу ў сад ходзяць глядзець, ці цэлыя. Праверылі гэтак аднаго разу, не хапае яблыка, і на другую раніцу не далічыліся аднаго яблыка. Засумаваў бацька. Відаць, нейкі злодзей панадзіўся ў сад цягацца. Кажа ён старэйшаму сыну Степану. Ідзі ты, сынку, пільнаваць яблыкі. Прыставіў увечары Степан да яблыні драбіны. Залез на іх, сядзіць ды на скрипцы іграе. Усю ноч іграў. А пад дзень дужа спаць захацелася. Ён і задрамаў. Раптам пра сон чуе.
Нешта над галавою моцна зашумела, залопала. Прахапіўся Сцяпан, працёр вочы. Нідзе нікога няма, толькі аднаго яблыка не хапае. Вярнуўся ён да бацька маркотны. Не ўпільнаваў, злодзея. Зноў адзін яблык сарваў. На другую ноч сярэдні сын Піліп кажа: «Пайду я пільнаваць. Быць таго не можа, каб не ўпільнаваў». Пайшоў ён, прымасціўся на драбінах, ды выцінае сабе на дуцы розныя полечкі. Усю ноч іграў, а падзень дужа спаць захацелася. Ён і задрамаў. Раптам праз сон чуе, нешта над галавою моцна зашумела, залопала. Пакуль прачнуўся, зноў аднаго яблыка няма. Брыдка яму ў хату ісці. Ды што зробіш, не дапільнаваў злодзея. На трэці дзень меншы сын Іван кажа: «Дрэнныя з вас, браты вартаўнікі, вось я пайду, то на чым не стане, а прыпільную злодзея». Усе толькі пасмяяліся з яго гаворкі. Ха! Вядома, дурань! Набраў Іван цэлы жмут лучынак і пайшоў на варту. Сядзіць на драбінах, стружа лучынкі ды песенькі пад нос сябе мармыча. Пачало на дзень займацца. Чуе Іван, нешта здалёку зашумела. Стаіўся ён, углядаецца, аж бачыць, ляціць да яблыня вялікі залаты птах. Падляцеў блізка і хацеў яблык схапіць, а Іван злаўчыўся, ды цап яго за доўгі хвост. Вырваўся птах і паляцеў без яблыка. Глядзіць Іван, аж у яго руцэ 3 залатыя пяры засталіся. Прыбег ён у хату, пабудзіў усіх. «Глядзіце, я злодзея дабільнаваў і 3 залатыя пяры ў яго з хваста вырваў». Паглядзелі браты і пачырванелі ад сораму, што не яны, а дурень славы даказаў. Узяла і зайздрасць. «Добра ж, Кажа старэйшы брат. паеду я ў свет залатога птаха шукаць». Узяў ён адно пяро для прыметы. Набраў харчоў, грошы на дарогу, ды паехаў. Мінула, можа, з паўгода, а ні Сцяпана, ні птаха няма. Тады сярэдні брат кажа да бацькі: «Паеду хіба я шукаць залатога птаха, можа, заадно і брата знайду». Набраў і ён усялякіх прыпасаў на дарогу, ды паехаў. Мінуў цэлы год, а ні братоў, ні птаха і слыхам не чуваць. Бядуе бацька, а Іван стружа лучынкі ў запечку, ды мармыча сабе пад нос. «Трэба, мусіць, мне самому ў дарогу выбірацца», – падумаў бацька. Што ж, прапалі разумныя сыны, няхай і гэты дурень прападае. І не стаў яму пярэчыць. Нічога не ўзяў Іван з сабою, ні грошай, ні хлеба. Толькі ўзяў 3 пяро, кію рукі і ножык-сцізорак, той, якім лучынкі стругаў. І пайшоў пехатою залатога птаха шукаць. Ідзе ён, ідзе, а ўжо і вечарэць пачынае. Чуе ён воўчы голас недалёка. Пайшоў на той голас. Бачыць, сядзіць у глыбокай яме старая ваўчыха. «Ты чаго тут выеш?» Ды вось бяда якая. Бегла на паляванне, а трапіла ў яму. Памажы мне, добры чалавек, выбрацца адсюль. Я табе чым хочаш адплачу. «Ты, старая ваўчыха, усюды гайсаеш, усюды бываеш. Ці не скажаш мне, дзе жыве залаты птах? Калі скажаш, то вызвалю цябе з ямы». І скажу табе, і нават завяду да яго. «А не падманеш?» Не. «Ну то глядзі». Прынёс Іван 2 жардзіны сукаватыя, апусціў яму, выскачыла ваўчыха па жэрдках наверх і кажа Івану: Дзякую за ратунак. А цяпер сядай на мяне. Я цябе хутчэй завязу туды, чым ты сам дойдзеш. Сеў Іван на ваўчыху, тая і паджгала, не разбіраючы дарогі, па палях, па лясах, па балотных кустах. Іван толькі за вушы трымаецца, каб не скінуцца. Прымчалася ваўчыха да мора, спынілася і кажа Івану: Пасядзе тут крыху, а я пабегу, дзе хустку пашукаю. Трэба табе добра пацілкавацца, каб дужы быў, бо вялікая работа цябе чакае. Сеў Іван на беразе мора, пачаў на хвалі глядзець. Шумяць яны, гайдаюцца. Цікава. Глядзеў, ды і заснуў. Ці доўга ён спаў, ці коратка, аж прыбягае ваўчыха з гускаю. Пабудзіла яго. Наклалі яны агню, спяклі гуску. Наеўся Іван. «Вось добра, і выспаўся, і паабедаў, цяпер ніякая дарога не страшная». А зараз сядай зноў на мяне. Паплывём за мора. Пераплылі мора, бачыць Іван, стаіць на беразе мора залаты палац. Ваўчыха кажа:
Ідзі ў гэты палац, толькі паціхусеньку, памалюсеньку, каб нідзе і не шрахнуў, бо гэта зачараваны палац, усё ў ім спіць. Але калі ты неасцярожна дакранаешся да чаго, то ўсё абудзецца, і тады жывым тебе адтуль не выбрацца. Як увойдзеш у браму, убачыш там 2 сабак. Яны на жалезных ланцугах да слупаў прыкуты. Глядзіш, не пабудзі іх, бо як забрэшыць яны, то ўвесь палац на ногі ўзнімуць. Мінеш гэтак браму, увойдзеш у першы пакой. Там вісіць меч бразгучы. Ён залаты, дарагімі камянямі аздоблены. Але ты яго не чапай, бо ён пачне бражаць і ўсіх пабудзіць. Увойдзеш у другі пакой, там вісіць хадзіннік пявучы, і яго не чапай. А ідзі проста ў трэці пакой. У ім бачыць залатую клетку, а ў той клетцы і сядзіць залаты птах. Вымі яго асцярожна з клеткі і сам варочайся да мяне. Пайшоў Іван у зачараваны палац. Мінуў браму з сабакамі, увайшоў у першы пакой, у другі. Бачыць, розных майстроў тут безліч. І сталяры, і слесары, і муляры. А каля іх варта з шаблямі ды стрэльбамі. І дзе хто што рабіў, там і заснуў. Падзівіўся Іван на іх, ды пайшоў далей, у трэці пакой. Вось перад ім і залатая клетка вісіць, а ў ёй залаты птах сядзіць. Як убачыў Іван птаха злодзея, дык і на перасцярогу забыўся. Схапіў клетку, сарваў са сцяны, і тут такі звон пайшоў. Напалохаўся Іван, ды назад. У другім пакоі зачапіўся з нячэўку за залаты гадзіннік. Той давай спяваць, на ўсе лады выцінаць. Пабег Іван далей. Ускочыў у першы пакой, схапіў меч, вельмі ж ён прыгожы быў. А меч як забражджыць, усё ў зачараваным палацы абудзілася, усе кінуліся за Іванам, ды Іван не драмаў, як страла праляцеў каля сабак і выскачыў з палаца. Бачыць ваўчыха, бяда. Іван імчыцца на ўвесь дух, а за ім цэлая пагоня. Падскочыла да яго ваўчыха. Сядай, на мяне, хутчэй! Сеў Іван, а ваўчыха ў мора і паплыла. Пераплыў Іван мора і просіць ваўчыху. Скажы, дзе мае браты? Я не магу без іх дадому вярнуцца. Эх, не шукай ты лепш братоў, бо яны цябе са свету звядуць. Не звядуць. Ну, калі ты такі смелы, то ідзі на каралеўскі двор. Там твои браты ў астрозе сядзяць. Толькі глядзі, сцеражыся іх. Яны табе добра не жадаюць. Развітаўся Іван з ваўчыхай, падзякаваў ёй і падаўся на каралеўскі двор. Прыйшоў да караля, прывітаўся. Што скажаш? Пытаецца кароль. Выпусці маіх братоў. Навошта ты іх у астрозе трымаеш? Кароль кажа. Не выпушчу. Твае браты хацелі лепшых маіх коней пакрасці. Іван і так і сяк просіць. Не згаджаецца кароль. Дык я выкуплю іх. Чым жа ты выкупіш? Дастаў Іван з-пад світкі залаты меч. Вось табе выкуп. Паглядзеў кароль на меч. Спадабаўся, такога ў яго няма. Ну добра, забірай сваіх братоў. Толькі больш не пускай іх у маё каралеўства. Забраў Іван братоў, расказаў ім, як дастаў залатога птаха, і пайшлі ўсе разам да хаты. Прыйшлі яны ў цёмны лес. Браты забілі Івана, а самі забралі залатога птаха ды пабеглі дамоў. Шмат часу мінула ці не, здарылася трапіць у той лес ваўчыся. Чуе яна, 10 чалавек блізка. Пабегла ў той бок і ўбачыла забітага Івана. Вось, як ты мяне паслухаў. Я ж табе казала, я ж табе навучала, асцерагайся ліхіх братоў. Пабегла ваўчыха на высокую гару, дастала пляшачку жывой вады. Вярнулася і ажывіла Івана. Устаў ён, пацягнуўся. Ох, як жа доўга я спаў. Ох, як жа я доўга спаў. Спаць бы табе тут век векам, каб не я. А дзе ж мои браты? Дома. Спяшайся хутчэй і ты дадому. Там твой бацька з радасці, што браты вярнуліся і залатога птаха прынеслі бяседу ладзіць. З'язджаюцца да яго нават паны і каралі на дзіва глядзець. Але бацька цяпер цябе не пазнае, бо ты змяніўся ад жывой вады. Дык ты, як прыйдзеш да хаты, папрасіся да кухара за памочніка, а як зварыцца страва, то ўпусці ў яе па кропельцы жывой вады. Навучыла ваўчыха Івана, што яму рабіць, і пабегла. Вярнуўся Іван дадому.
А там і праўда госці збіраюцца. Кухар аж разрываецца адзін. Шмат розных страў трэба наварыць да напячы для гасцей. Падышоў Іван да кухара. Давай я табе дапамагаць буду. Добра, памагай, бо мне аднаму не ўправіцца. Узяўся Іван памагаць, а потым і кажа кухару. Ты, дзядзька стары, змарыўся, адпачні, а я ўжо сам усё скончу. Бачыць кухар, што памочнік яго добра стараецца і лёг адпачыць. Згатаваў Іван абед, уліў у кожную страву па кроплі жывой вады і пабудзіў кухара. Той панёс абед да сталоў. Бяседнікі ядуць і стравы хваляць. Вельмі ўж усё смачна згатавана. Пасля абеду кліча гаспадар кухара, дае яму гасцінца і дзякуе за смачныя стравы. Кухар кажа: Гэта ж тут адзін хлопец у мяне за памочніка быў. Дык ён і наварыў такіх смачных страў. Сам я гатаваць гэтак не ўмею. Гаспадар кажа: Дык пакліч яго да мяне, трэба і яму падзякаваць. Паклікалі Івана. Гаспадар пытаецца: Дзе ты навучыўся такія смачныя стравы варыць? Бяда ўсяму навучыць. Якая ж у цябе, хлопча, бяда? Іван расказаў пра тое, як ён залатога птаха дастаў, як братоў караля выкупіў, і як яны яго забілі, а добрая ваўчыха ажывіла. Стаяць браты моўчкі, белыя як палатно, а бацька пытаецца: Дык гэта ж ты, мусіць, мой меншы сын Іван? Але я птаха дастаў і слова стрымаў, а яны, браты мае разумныя, ліхадзеі. Выгнуў бацька старэйшых сыноў з дому, а з Іванам і цяпер жыве. Вот так. Нам было нелегко. Очень тяжело, особенно мне. Нам было нелегко, потому что, конечно, надо почаще на белорусские сказки и вообще на белорусском что-то вести. Но ничего, ничего, у нас впереди будет еще одна сказочка, да, вот это уже через воскресенье, да. Ну, а мы тем временем хотим сказать большое спасибо и вам, дорогие слушатели, что познакомились немножечко с белорусской сказочной культурой. Ну и, конечно же, вам, Лерочка, большое спасибо. Спасибо и вам тоже, Глеб. Да. Ну и напомним, что все выпуски сказок в деталях доступны на сайте Радио Иньяс и, конечно же, на стриминговых платформах. Ложимся спать. И, конечно же, традиционно желаю вам приятных пар в понедельник к 8:15. Да. Всего доброго, до свидания. Жили-были старик со старухой. Росли у них дочка и 3 поросенка. Они прыгали по лужам и пели так беззаботно, будто набралось муки 2 пригоршни. Замесила на сметане, пожарила в масле, и Иван-царевич с Василисой Премудрой воротились домой и жили долго и счастливо до глубокой старости. Окно было открыто, она выскочила в окно и убежала, и медведи не догнали ее. Вот такие сказки в деталях.